Паміж нішто і ўсім. Мінулай вясной нарэшце ўдалося вырвацца ў Люварычы, у госці да свайго былога аднакласніка. Падштурхнула мяне да такой далёкай паездкі хутчэй маё захапленне назіраць за птушкамі, для якога там надзвычай спрыяльныя ўмовы, асабліва ўвесну, у перыяд міграцыі. Адразу за Люварычамі ўглыб сыходзяць вялізныя старажытныя лясы. Месцы там дзікія, а птушкі асабліва палахлівыя, блізка чалавеку не даюцца. Таму без бінокля там бы аніяк не абышоўся. І, вядома, без нататніка. Куды спяшаўся, каб нічога не забыцца, не згубіць дэталяў, унесці запісы і замалёўкі адносна афарбоўкі апярэння, формы і памеру дзюбы, хваста і ўсяго іншага, што толькі здольны быў улавіць. Назіранне за птушкамі справа далікатная і не трывае старонніх. Таму школьны прыяцель звычайна ў пачатку дня прыводзіў мяне ляснымі сцежкамі ў добрае месца, а ў дамоўлены час вяртаўся мяне забраць. Ужо ў канцы дня пасля вячэры я спраўджваўся з вызначальнікам птушак і заносіў у свой спіс новы від. Я застаўся больш чым задаволены, бо за ўвесь час мне ўдалося ўбачыць і зафіксаваць 16 відаў птушак. І гэта ўсяго за тыдзень. Мабыць, магло атрымацца і больш, але, як нярэдка здараецца, кагосьці не здолеў разгледзець за лістотай і галінкамі. Хтосьці даваў мне ўсяго імгненні палюбавацца сабой, што і не запомніць дэталяў. Але птушкі аказаліся не адзінай маёй знаходкай у той паездцы. У Люварычах і ваколіцах ёсць нешта архаічна дзікае, некранутае. У адрозненне ад іншых селішчаў, там ні ў кога няма суседзяў, ды прысутнасць чалавека раствараецца ў прыродзе. Усе жывуць выключна на хутарах, у значным аддаленні адзін ад аднаго. У перадапошні дзень мы з прыяцелем вярталіся іншай дарогай, і ён паказаў мне на хату высока на ўзгорку. Невялікі, ахайны і моцны зруб нічым не вылучаўся сярод астатніх хутароў, якія былі хаатычна раскіданы па мясцовасці і зрэдку выглядалі з самых нечаканых месцаў. Але гэты дом быў адметны менавіта для нас з прыяцелем і для любога іншага аднагодка з нашага горада, хто прыехаў бы сюды. Выявілася, мы натрапілі на прытулак таямнічага Друвіча. Маладым гэтае імя нічога не скажа, але вось гадоў 30 таму яго ведаў амаль кожны. Лех Друвіч. Чалавек, які вельмі хутка разбагацеў, дзякуючы незвычайнаму спосабу. Прадпрымальнікі бываюць розныя і багацець могуць па-рознаму. Адны прадаюць няшмат, але задорага. Іншыя не вельмі дорага, але шмат. У яго ж куплялі зусім танна, амаль за капейкі, але літаральна ўсе. Ды ў гэтых двух умовах зводзіўся сакрэт яго хуткага ўзбагачэння. Мне было каля 20 гадоў, калі ў нашым горадзе з'явіўся новы пакой вольнага часу. У адрозненне ад большасці астатніх, ён размяшчаўся ў невялікай, але асобнай пабудове. Яна не мела вокнаў, толькі двое дзвярэй з процілеглых бакоў. Фасад пакрывалі тонкія металічныя лісты сіняга колеру на заклёпках. Прыгожая абвестка буйным шрыфтам запрашала кожнага раскрыць таямніцу і ўбачыць нешта, што знаходзіцца паміж нішто і ўсім. Унутры за дзвярыма наведвальніка спачатку сустракалі аксамітныя шторы. За імі трэба было мінуць невялікі калідор, цалкам абстаўлены раслінамі. Некаторыя з іх былі настолькі пышныя і высокія, што выглядала, быццам яны займаюць усю прастору, і даводзіцца прарывацца скрозь джунглі. На іншым канцы шлях ізноў заступалі цяжкія шторы ў падлогу, за якімі, нарэшце, знаходзілася асноўнае памяшканне, дзе размяшчалася таямнічае нешта. Цьмянае асвятленне прасторы ледзь-ледзь падтрымлівалі нешматлікія свечкі. Праўда, полымя некаторых з іх значна пераўзыходзіла сабой астатнія.
У сваёй сукупнасці свечкі стваралі цікавы эфект шматразовых і плывучых ценяў, якія падалі ад наведвальніка. У самым цэнтры, на падлозе, стаяў вялізны непразрысты купал, каб паглядзець унутр якога трэба было абысці збоку, дзе мелася маленькая вочка. Варта было прытуліцца вокам, як наведвальніка асляпляла яркае святло з купала. Неўзабаве вока звыкалася, і ўжо станавілася магчыма адрозніць дзве пазалочаныя таблічкі, на якіх меліся адпаведна выгравіраваныя словы «нішто» і «усім». А пасярэдзіне, паміж імі, паміж таблічкамі стаяла звычайная яйка светла-ружовага колеру. Хоць і прывабная, незвычайная, але проста яйка. Наведвальнік рознай ступені разгубленасці выпростваўся, ды з-за чарговых перападаў асвятлення блукаў у цемры, пасля чаго дабіраўся да чарговых дзвярэй. Яму яшчэ здавалася ці верылася, што за імі хаваецца нешта яшчэ важнейшае, па-сапраўднаму важнае, але за імі знаходзілася выйсце. Ён аказваўся ізноў на вуліцы, і дзверы за ім замыкаліся. Безумоўна, ужо сама магчымасць убачыць тое, што знаходзіцца паміж нішто і ўсім, а тым больш амаль задарма, была вельмі прывабнай прапановай. Але поспеху пакоя вольнага часу служыла яшчэ адна дэталь, а менавіта велізарная, амаль бясконцая чарга. Нават калі прыходзіла сям'я, у пакой запускалі выключна па адным. Умовы ж унутры былі такімі, што наведванне вымагала нямала часу, а таму, нават пры невялікай плыні наведвальнікаў, вельмі хутка ўтваралася чарга. Акрамя таго, плату за ўваход прымаў так званы вартавы пакоя, які меў вельмі незвычайны выгляд. Яго тулава пакрывалі залацістыя даспехі. Замест галавы была буйная заячая морда, а ніжняя частка адпавядала курынай. У дужай рэльефнай руцэ ён трымаў высокае жазло, у прарэз якога трэба было закінуць манету. Большасць прыходзіла, каб проста паглядзець на вартаўніка. Але відовішча чаргі і незнікаючых натоўпаў вакол пераконвала чарговага разяваку, што ўнутры чакае нешта значна цікавейшае і амаль бясплатна. У выніку ён паддаваўся і станавіўся ў канец доўгага ланцужка людзей у чаканні сваёй чаргі. Паступова месца апошняга адсоўвалася ў глыб горада, прыцягваючы ўсё больш увагі гараджан і захопліваючы ўсю новую прастору, вакол якой віравала жыццё. Падобныя ўмовы заўсёды прыцягваюць дзялкоў, спекулянтаў, авантурыстаў і махляроў, якія імкнуцца хутка атрымаць выгаду пры любым зручным выпадку. Так і на пакоі вольнага часу паміж нішто і ўсім, а дакладней на чарзе да яго, паспелі нажыцца многія. Адны рэгулярна займалі месцы, каб потым перапрадаць іх тым, хто не хацеў доўга чакаць. Зразумела, чым далей ад канца чаргі, тым даражэй яны каштавалі. Іншыя хадзілі ўзад уперад і прадавалі ўсякую дробязь ад веераў і парасонаў да пальчатак і іголак. Асабліва добра тавар ішоў у прадаўцоў цацак, якія дзеці прымушалі купляць сваіх бацькоў мяккімі просьбамі і гучнымі істэрыкамі. Там-сям то з'яўляліся, то знікалі напарстачнікі і штукары, якія забаўлялі публіку напярэдадні асноўнага прадстаўлення ў пакоі вольнага часу. Самымі ж запатрабаванымі былі прадаўцы пітва і ежы, якія паспелі разгарнуць тут пераносныя лаўкі і невялікія шатры, ды задзіралі кошты ў 2-3 разы большыя за звычайныя па горадзе. З-за працяглага чакання некаторым даводзілася ў такіх лаўках харчавацца і па некалькі разоў. Асабліва накладнымі іхнія паслугі атрымліваліся, калі прыходзілі сям'ёй. Здаралася, што за час чакання ў чарзе на адну сям'ю выходзіла ад 4 да 12 порцый. Натуральна,
Значную частку часу займалі размовы і спрэчкі, асабліва адносна самога пакоя вольнага часу. Людзі дзяліліся плёткамі, рабілі здагадкі, што ж гэта можа быць: прадмет, з'ява, дух ці нешта іншае. Як ні дзіўна, але наведванне пакоя так і не праясняла таямніцы. Абмеркаванні загадкі працягваліся і сыходзілі далёка ў горад, распаўсюджваліся на працы, сярод сяброў і сваякоў. Мабыць, менавіта тыя, хто ўжо наведаў пакой, спрыялі гэтаму нават больш за ўсіх. Бо ніхто з іх не хацеў прызнавацца, што так лёгка паддаўся на такое глупства. А таму яны аддавалі перавагу таму, каб маўчаць, адказваць расплывіста і яшчэ больш заблытваць сваіх суразмоўцаў, але ні ў якім разе не прызнавацца, што ж яны ўбачылі паміж нішто і ўсім. І вядома, каб не падацца даверлівым, ніхто не рызыкаваў першым заявіць публічна прэтэнзіі самому пакою вольнага часу. У асабістай размове, нават калі хтосьці адводзіў у бок, каб, маўляў, па сакрэце, па-сяброўску, на пытанне накшталт «Ну як? Што там? Падзяліся?» наведвальнік пакоя ў адказ звычайна напускаў на сябе інтрыгуючы выгляд і па-асабліваму страляў вачыма. Так ён намякаў, што было вельмі, надзвычай цікава, але суразмоўца не збіраецца здавацца і так проста ўсё выкласці. Нярэдка ў гасцях, нейкіх кампаніях ці іншых зборышчах трапляліся некалькі наведвальнікаў. У такіх выпадках яны станавіліся цэнтрам усеагульнай увагі. Спачатку наведвальнікі абменьваліся зазвычай толькі ім зразумелымі фразамі, але хутка ўваходзілі ў раж і пачыналі маляваць фарбамі. Вакол збіраліся ўсе прысутныя, задавалі пытанні, а наведвальнікі расцягвалі і перабольшвалі дэталі, крыху дапрыдумвалі, каб падоўжыць час сваёй славы. Нарэшце яны апавядалі ўсё, аж да самай нязначнай дэталі. Усё, акрамя самага галоўнага. Спрабуючы схаваць уласную легкавернасць і наіўнасць, наведвальнікі, наадварот, намагаліся выявіць, быццам яны частка асаблівага клуба, які падзяляе агульную загадку, ды калі хтосьці жадае далучыцца, то няхай заплаціць і наведае пакой сам. І насамрэч, падобная ўпартасць і непадатлівасць яшчэ больш узмацнялі эфект. Спатрэбілася няшмат часу, каб жыхары горада амаль пароўну падзяліліся на тых, хто ўжо бачыў нешта паміж нішто і ўсім, і тых, хто па нейкіх нагодах яшчэ не наведаў пакой. Ажыўленыя размовы, абмеркаванні і спрэчкі адных распальвалі цікаўнасць іншых, нават самых абыякавых ці недаверлівых. Верагодна, наведвальнікі і самі пачыналі верыць, што спрычыніліся да чагосьці адметнага, бо астатнія, такія, як яны, толькі падмацоўвалі падобную перакананасць. Нарэшце, засталася толькі маленькая група тых, хто свядома супраціўляўся да апошняга і адмаўляўся паддавацца. У дачыненні да такіх спачатку дзейнічалі мякка. Выглядала, кожны то там, то сям, усюды спрабаваў на іх паўплываць. Схіліць здацца, хітрасцю ці ласкай. Калі ж станавілася відавочна, што мяккасць не дзейнічае, няхай і так індывідуальна, на іх пачынаўся сапраўдны масіраваны наступ з усіх бакоў. Супраціўцы падаваліся не проста бяскрыўдна ўпартымі, але ўяўляліся напышлівымі і грэблівымі, нібы лічылі сябе асаблівымі, самымі разумнымі, жадалі вылучыцца, прадэманстраваць сябе лепшымі за астатніх, што, безумоўна, нікому не падабаецца і толькі выклікае раздражненне. У выніку асабліва ўпартых проста аддавалі ўсеагульнаму астракізму. Затое, калі нехта з супраціўцаў усё ж здаваўся, іх прымалі назад у таварыства сяброў, ды з такой радасцю і ўрачыстасцю, быццам яны прайшлі складаную працэдуру ініцыяцыі.
Іх адразу ж чакаў усеагульны гонар і клопат у пацверджанне, што выбар аказаўся непамылковым. Але тым усё не абмежавалася. Калі, як здавалася, ужо ўсе гараджане падзялілі агульную таямніцу, пачалі ўсё больш актыўна прыбываць жыхары суседніх гарадоў. Яны прыязджалі не столькі ў парыве далучыцца да незвычайнай супольнасці, не з прагі адчуць своеасаблівую еднасць, але хутчэй, каб уласнаручна разбурыць непрыемна непранікальны арэол гэтага нашумелага пакоя. Мабыць, яны чымсьці былі падобныя да злыдня, якому даставіць задавальненне апаганіць чужую рэліквію. Гараджане гэта інтуітыўна разумелі, ды іх супакойвала злараднае адчуванне, што чужыя, самі таго не чакаючы, траплялі ў іх шэрагі. Пагалоска разыходзілася хутка, і дайшло да таго, што сам канцлер у рэшце рэшт выявіў жаданне наведаць горад і на ўласныя вочы пабачыць гэты цуд. Хоць чалавекам ён славіўся з аднаго боку спакойным і ліберальным, а з іншага непастаянным і ветраным, у горадзе гэтая вестка ўсё ж выклікала мандраж і асцярогі магчымага скандалу, якога ніхто не хацеў. Гараджане разумелі, што раскрыццё відавочнасці, агучванне непрагаворанага разбурыць іх унутраны баланс, нейкую патаемную, невытлумачальную сувязь, што мімаволі іх яднала. Ды мацней за іншых баяўся Войт. З аднаго боку, ён усё гэта дазволіў, і магло выглядаць, што пры яго саўдзеле адбыўся бессаромны падман канцлера, а з іншага боку, ужо не паспяваў штосьці зрабіць, бо дзіўна і падазрона разбірацца менавіта напярэдадні яго прыезда. Але да ўсеагульнай палёгкі пакой вольнага часу аднойчы проста знік. Ад яго нічога не засталося. Ані вартаўніка, ані купала, ані намёку, нібыта гэта быў усяго толькі калектыўны сон. Неўзабаве сталі хадзіць чуткі, што пакой справа рук нейкага Леха Друвіча. Хто ён, адкуль узяўся і куды так імгненна знік са сваім атракцыёнам, так і не ўдалося высветліць. Праўда, і шукаць ці караць яго ніхто не збіраўся. Але надалей, пасля таго выпадку, любы атракцыён, пакой вольнага часу ці іншую установу патрабавалася спачатку зацвярджаць у магістраце, каб атрымаць адмысловы дазвол ад уладаў горада. Паміж нішто і ўсім. Мастацкі падкаст па тэксце Кірыла Стаселькі. Чытаў Сергей Чуб. Падпісвайцеся на падкаст на ўсіх буйных пляцоўках, каб не прапусціць новыя выпускі.